Вітаю, даражэнькія! Набліжаюцца дзяды, і з гэтай нагоды мы ўвесе вырашылі адказаць на частае пытанне. Навошта мы збіраем і публікуем не толькі прыгожыя і радасныя здымкі, як з вяселляў ці з лясных шпацыроў, але і цяжкія, сумныя, балючыя. Напрыклад, фотаздымкі пахаванняў і зруйнаваных гарадоў. Свята дзядоў вельмі падыходзіць, каб паразмаўляць на гэтую тэму. Вы, канешне ж, ведаеце, што ў гэты дзень у Беларусі прынята шанаваць памёрлых. Зранку рыхтуюць хату. Робяць адмысловыя стравы, можна куццю ці бліны. Увечары сям'я сядае за стол. Гаспадар ці гаспадыня запальвае свечку, адчыняе вакенца і заве на аганёк сваіх родных памёрлых, прыкладам, бацькоў ці бабуль з дзядулямі, каб яны прыядналіся да вячэры. Для дзядоў ставяць талерку, даюць ім ежу, прапануюць ручнік. Так сям'я вячэрае і ўспамінае жыццё сваіх памёрлых. Іх звычкі, прымаўкі, гісторыі, што з імі здарылася. А яны, тыя продкі, сядзяць разам з усімі за сталом, частуюцца і слухаюць размовы. Потым можна зладзіць спевы, скокі, бо трэба ж і павесяліць родных. А ў канцы гаспадар ці гаспадыня развітваюцца з гасцямі і просяць іх вярнуцца туды, адкуль яны прыйшлі. Але ж не назаўсёды, не. Ужо праз некалькі месяцаў яны зноў атрымаюць позву на вячэру і смогуць вярнуцца за сямейны стол. А ў прамежку сям'я будзе жыць сваім звычайным жыццём. Так смерць родных не стае канчатковай. Яны прыходзяць пагасцяваць некалькі разоў на год. Іх імёны і звычкі рэгулярна ўзгадваюцца, так што і незнаёмыя з імі дзеці дазнаюцца аб тым, хто былі іх продкі і як яны жылі. Да таго, канешне, раней верылі, што дзяды адтуль назіраюць за сваімі нашчадкамі, могуць ім дапамагчы ці, наадварот, разлаваўшыся за знявагу, памяшаць. Мінулае ўплывае на будучыню. Увага да яго, хай не пастаянная, але прынамсі па асобных датах, дазваляе трымаць сувязь са сваімі каранямі, перадае маладым пакаленням веды аб іх паходжанні, дазваляе не паўтараць памылкі мінулага, разумець сябе, хто мы ёсць, чаму мы жывем і думаем так, а не іначай. Пры гэтым выкрэсліваць складаныя тэмы не трэба. Без іх карціна будзе аднабокай, разумення не атрымаецца. Менавіта таму ў нашай калекцыі мы надаем увагу і цяжкім тэмам. Прыкладам, смерць у нашым сучасным гарадскім асяроддзі схаваная, але на самой справе яна ж нікуды не дзелася. Проста калі яна прыходзіць, мы не ведаем, што з ёй рабіць. Пахавальнае бюро нешта падкажа, але ж цяжка параўнаць гэта з паўнатой развітальнага абраду, які быў у нашых продкаў. А разбурэнне беларускіх гарадоў – страшная рэчаіснасць 20-го стагоддзя. Тут мы можам пабачыць у нашых калекцыях і сваю спадчыну, тое, што засталося толькі на фотаздымках, і тое, што можна спасці і аднавіць. Мы можам зразумець, што ж прынесла найбольшыя страты. І гэта, па-першае, вайна, а па-другое, нядбайнасць аб сваім. Таму мы, беларусы, дакладна ведаем, ваяваць не трэба, а трэба гаспадарыць на сваёй зямлі і дбаць пра свае. Якім бы цяжкім не была спадчына, але яна наша і нічыя іншая. Таму мы працягнем збіраць і дзяліцца з вамі самымі рознымі бакамі нашай мінуласці. А вы, калі ласка, дзяліцеся з намі фотаздымкамі са сваіх хатніх архіваў. Так мы разам будзем разумець сябе, вучыцца на памылках, пераадолюваць цяжкасці, жыць і працаваць для сябе і для будучыні.